Ольга з маленства не надта любіла бацьку. Можа, праз тое, што пасля работы ад яго непрыемна пахла, але баялася яна бацькі менш, чым маці. Маці была чалавек суровы, але працавіты. Дом Ляновічаў трымаўся на працы і гандлі Ляновічыхі, вядомай цёткі Хрысці. Яе нават міліцыянеры баяліся. Працавала яна, як нявольніца-рабыня, ад цямна да цямна. Пры доме быў добры гарод. Сотак 20. Гаспадарку цётка Хрысця вяла на ўзроўні вышэйшых агранамічных дасягненняў. Самыя раннія радыска і салата на рынку з'яўляліся на яе прылаўку. Сам Якуб Колас купляў яе, чым яна часта хвалілася. Дзяцей Ляновічыха любіла па-свойму, тым, што жыла, працавала дзеля іх, не дзеля сябе. Для іх дзяцей старалася набыць як мага больш добра, а ў працы была бязлітасна. Дзяцей прымушала працаваць, як толькі яны пачыналі хадзіць і бегаць. Першае, што Ольга помніла ў жыцці, як певень збіў яе з ног, калі яна карміла курэй. Колькі ж ёй было гадоў? Можа, 3 годзікі, не больш.